Вітаем усіх у выпуску. У сённяшнім выпуску, якім 97-м? 96-м выпуску першага гікаўскага. Першы гікаўскі падкаст пра кіно, гульні і тэхналогіі. Ну ці каля гульнявую тэматыку, як мы там любім казаць. Што заўгодна, але не кроплі каштоўнай інфармацыі. Калі на Патрыён падпісаны, то яшчэ і пра гемарой. Першы гікаўскі, які абмяркоўвае не гікаўскі тэма, але мы прынамсі намагаемся. Паставце лайк за нашы намаганні, цісніце падабаечку. Хачу нагадаць адразу, што элітарная частка для патронаў даступная на патроне за вельмі невялікі кошт. Там мы абмяркоўваем, ой, боже мой, колькі грошай хто патраціў, якія навіны ў кожнага ў жыцці, у каго што выскачыла, дзе што баліць і гэтак далей. Карацей, сапраўдны гікаўскія тэмы. Падпісвайцеся. Усё, як вы любіце. У нашай віртуальнай студыі вож падступны, гэта я, той другі Віталь, ён жа Вадзім, і Александр наступны Алексей. Не пытайце, чаму так склалася гістарычна. Ху, я гэта зрабіў. А яшчэ з намі сёння экспертка Алекса, але яна пакуль выйшла туды. Я буду яе клікаць, калі будуць нейкія спрэчныя моманты. Ты набыў сабе Алексу? Бля! Пабачыць. Божухна, я зразумеў. Ну так. Складаная ацэнка да былога выпуску. Каго ляльку? Так, вось, ляжыць. Я чамусьці падумаў, што ты сабе гэту Amazon Алексу набыў. Я таксама адразу подумаю, навошта тебе? Ну вы задроты. Ты такі, Алекса, set a timer of 15 minutes, таму што яна іншага нічога не ўмее рабіць. Як і Siri, блін, у iOS 27, таксама англійскую. Я для гэтага і выкарыстоўваю. Я не выкарыстоўваю Siri. Макароны ты як вариш? Я рукамі запускаю таймер, таму што гэта нашмат хутчэй, нібыта, чым выклікаць Siri. Не ведаю, калі ў мяне рукі ўсе, там, тыпу, мяска, всякае такое, прыпраўкі, і яшчэ лезці ў тэлефон таймер ставіць, ну, Нормально. Я такі, привет, Siri. Потым можна экран аблізаць, і нормально будзе. Так, сальманеллу подцепіць. Вы ведалі, што экран тэлефона адно з самых брудных месц, вось, ну, якія вы можаце памацаць. Тыпу, там бактэрыі Ты пастаянна. яшчэ маю сраку не... Добра. Не факт, што там брудней. Ну, в сэнсе, реально, там... Ну, я мыюсь. А тэлефон, калі ты мыў апошні раз? Учора. Ён кожны дзень мыецца. Выпадкова. Учора. Унітаз. Не, у мяне тэлефон кожны дзень мыецца, мне падаецца. У сэнсе. Ну, я калі ў душ іду, я ж не магу без музыкі, блядь, мне трэба музыка. Ты яго з сабой Я бярэш? сабе на тэлефоне музыку ўключаю, кладу тэлефон на полку прямо у кабінкі душавой. І калі вада цячэ, яна на яго ўся падае. Ну, віншую цябе, ты это... А потом мне 3 гадзіны паказваюць тое, што у вас валогі ўваход. У вас валогі ўваход? Адкуль ты ведаеш? Так. І ён такі, типу, я не магу зараджацца. Прасушыце мой уваход. Ну так, ёсць. Прыходзіцца дуць яму ўваход. Стаеш такі... Класная гісторыя пра шуршунчыкаў, таксама у выпуске для Патрыёна. Ці што, паслухайце. Вельмі файнае слово. Я яго забіраю сабе у абарот, так бы мовіць. Ва ўжытак. Бяру яго ва ўжытак. Во, вось так. Бера жэм карані роднай мовы. Ну што, можа, да навін? Давай. А то мы тут... Раз ты пачаў, ты пачынай далей. Ну, вось, пачынаецца. А я яе не разумею. Першая навіна пра тое, што Google ператварыў пошук у шаі-чат і адкрыў Android для канкурэнтаў. Па сутнасці, калі я прачытаў гэту навіну, Google пошук стаў па сутнасці тым, што сёння ёсць Gemini. То бок гэта Google чат. Гэта не паўсюль. Там можна запампоўваць гэтыя... Дадалі магчымасць запампоўваць карцінкі, ствараць карцінкі, нейкі там мазгавы штурм прыдумалі і яшчэ дадалі кнопку рэжым шаі. Хіба гэта не тое ж самае, што Gemini?
Ну, вось. Гэта літаральна Это то же ён. самое, Олег это Google. Ясно, картина вина. Цяпер ён говно. просто на галоўнай старонцы Гугла. Ну, пляваць абсалютна, калі шчыра. А хіба чат GPT гэта не то же самое, что Gemini? Ну так. Ты ж яйцы толькі профіль. Ну, А, нам ну, трэба больше і, каб было больше і. Ну, слухай, так, тут же тэма у тым, што уяві, колькі адсоткаў пошукавага трафіку адвалілася праз тое, што людзі сталі пытаць змест Гугла і шукаць інфармацыю ў Гугле, сталі гэта рабіць у нейрасетках. Ну, Неважно, ўсё у якіх. лагічна. Таму што нейрасеткі робяць тое, што мусіў рабіць Google пошукавая сістэма, шукаць інфармацыю. А ты, раней... Я памятаю, мне трэба было знайсці для кокос-рыпера... Ну, некае там вельмі спецыфічнае пытанне было. Табе трэба было знайсці кокос? У цябе больше праблемы знайсці кокос? Ты дзе жывеш? Табе контакт даць? Я ведаў, што не трэба было казаць слова кокос. Ну, у вас там пальмаў няма, то так. Магчыма, складана. Ну так, у Вільні іх багата. Вось. І, ну, рэальна, мне нейрасетка дапамагла праз тое, што яна мне выдала канкрэтную інфармацыю, вось, паводле майго пытання. А калі б я пайшоў у Google і напісаў, мне б там 55 ютубаўскіх спасылак, кожная з іх пачынаецца сённяшнім відэа, я раскажу, але спачатку падпішыцеся на мяне. Так што так, нейрасеткі... Дарэчы, гэта даволі лёгка вырашаецца. Ўсё, што ты раней шукаў відэаінструкцыі, ну, ці нешта такое на ютубе, зараз гэта нашмат хутчэй так знайсці ў тыктоке. Ты просто шукаеш сабе тое, што... Ну, ты просто вось літаральна бярэш пошук, вбіваеш пошукавы запыт, і з верагоднасцю 100% там выпадзе відос, які пакажа табе, як гэта рабіць. Я зараз, калі набываю... Я сабе... Так. Я зараз сабе, калі набываў робот поласмок, мне трэба было паглядзець агляды, а на Ютубе нічога няма, таму што ён там выйшаў літаральна некалькі тыдняў таму. Але TikTok мне паказаў 150 варыяцый відосаў, і як ён праходзіцца, як ён мые падлогу, як яго змяняць усю гэтую херню. Кароч, дзякуючы TikToку я вельмі хутка з гэтым усім разабраўся. Бля, хочаш сабе поласмок нормальны, моючы. Але не робот, а ручны. Ну, я не ведаю, мне западло. Я вельмі задаволены на апошні пару тыдняў, таму што я вось запускаю там раз на 3 дні. Першая прыборка я запусціў у рэжыме, у першы гікаўскі пачаўся, як паласмокціць падлогу. Вось там ёсць рэжым, калі ён вельмі пільна пылесосіць, яго вельмі маленькая прастора паміж адным праходам і іншым праходам. Вось. А пасля гэтага ты просто там кожны дзень, кожныя 2 дні запускаеш звычайны рэжым з мыццём падлогі. 30 хвілін у цябе ўсё выдатна, ідэальна чыста. Таму яно неяк так. Вяртаючыся да Гугла, да канца невядома, колькі адсоткаў пошукавага трафіка адвалілася, але гэта яўна іх неяк бянтэжыць, таму што калі паглядзець на тое, як Google зараз гэта ўсё робіць, яны гэта нават робяць не паступова, таму што я ўжо сваімі вачамі бачыў людзей, якія развучыліся гугліць. Калі вы апошні раз лазілі па спасылкам Гугла, каб знайсці інфармацыю? То бок ты не карыстаешься там умоўным чатам GPT для того, каб... Я карыстаюсь чатам GPT, але я заходжу, я яго нешта пытаю, а потым у мяне ўсё адно, ведаеш, нейкія сумневы. Я ўсё адно лезу, блядь, у Google і... На сумнеўныя сайты, якія напісаны і згенераваны праз чат GPT? Не, у мяне не такая інфармацыя. У мяне інфармацыя, якая там была актуальна некалькі год таму. Яшчэ да з'яўлення ўсяго гэтага. Там жа бачна, калі гэта ўсё напісана. Вось. Ці нейкія відэо людзей, якім я плюс-мінус магу верыць. Бо я памятаю нават вельмі шмат праебаў, я памятаю за чатам GPT у сябе, па крайней мере. Вось, бо калі ты пытаеш нешта адно, ён табе адпавядае, ты такі, ну так. Ведаеце,
Ведаеце гэты мем, тыпу, гэй, чат ГПТ, гэты грыб можна есці? Так, можна. А чаму, чаму я паміраю? Ой, ты абсолютна маеш рацыю, гэты грыб нельга есці. Так, вось літаральна тое ж самае, такі, бля, не. Трэба пайсці яшчэ пераверыць некалькі істочнікаў, там якое-небудзь відэа паглядзець, на які-небудзь сайт залезці паглядзець. Вось 5 прычын, чаму гэты грыб нельга есці. Ты памрэш. Як мне гэта так, ты быў правы, гэта 2 фазы, а не фаза і 0. Будь бяспечны, трэба абесточыць. Чувак ляжыць побач мёртвы. Гэта літарля яно. Па-другое, калі памятаеце, у Гугла быў уже суд з Epic Games. Усе забылі пра Fortnite. Fortnite ужо даўным-давно для Epic Games не з'яўляецца чыт-кодам на грошы. Хто табе сказаў? Што? Хто табе сказаў? Ну, то яны Fortnite зараз... да сіх прыносіць такія бабкі, што бля. Таму яны рэжаць касты на Fortnite, звальняюць людзей з Epic Games Store. Майго знаёмага звольнілі з каманды Epic Games, ну ён на іх працаваў, ну вось, калі была вось гэта 25% скарачэння людзей. У Epic Games, здаецца, пачынаюцца ўсё ж такі праблемы. Яны калісьці там уже не засталося, што дадаваць Fortnite скіны, якія, ведаеш, там уже ўсё, што магчыма, толькі дадалі, яны такі, бля, нам уже не трэба такая вялікая каманда, каб прыдумаюць новыя скіны. Вось і ўсё. Ну, гэта не так працуе, гэта аграменны лайф-сервіс, які, тыпу... Кароче, але... Epic Games судзіліся з Гуглом, і Гуглу давялося зрабіць Android крыху больш адкрытым, але яны, зразумела, зрабілі гэта па-карпаратыўнаму. Калі вы думаеце, што там не будзе гемарою, там гемарой будзе. Кампанія дазволіла размяшчаць староннія крамы прыкладанняў у Google Play, і першай крамай стала Aptoide Games. Але фішка ў тым, што працуе толькі ў ЗША, мае усе тыя ж абмежаванні, якія маюць староннія крамы і развязаныя пле, то бок яны павінны адпавядаць усім патрабаванням Google, яны яшчэ наверх павінны карыстацца іх сістэмай аплаты, то бок нікуды ты ад 30% камісіі не падзенешся, і вось галоўнае, пра што судзіўся Epic Games, яно тыпу засталася такім, як і было. Плюс Google заставляе на сваім баку праверкі на спам і шкоднае праграмнае забеспячэнне. Яны могуць прызнаць што заўгодна, ці што шкодным праграмным забеспячэннем, але, дзякуй Богу, ну там, тыпу, мы ведаем, колькі гаўна ў Google Play і колькі махлярскіх праграмаў зараз у Google Play, якія крадуць грошы. Ці што у Apple на App Store таксама тая ж самая сітуацыя, там, тыпу, паколькі я з гэтым працую, гэта літаралі працуе так, што у вас вось ёсць аплікацыя, у вас ёсць у ёй paywall, і потым вы праходзіце праверку, а пасля гэтага paywall спакойна на бэкэндзе падмяняецца на іншы paywall, і у цябе змест там, тыпу, 1,99 на месяц, і яно у цябе ператвараецца ў 45,99 на тыдзень. Вось, Ты брэшаш, на Apple такога няма. Apple гэта самая бяспечная, iOS гэта самая найлепшая пляцоўка. Канешне, там проста можна раздаваць даныя картак усім аплікацыям. Што? Кажу, на Apple можна раздаваць даныя карткаў усім аплікацыям. Калі ласка, карыстайцеся. Не ўсім. Трафі нельга. І ведаеш, што самае яшчэ дзіўнае? Пілдык не можа падцянуць з Apple Pay аплату. Магчыма, я не карыстаюся. Пілдык гэта ці што аператар сувязі ў Літве. Так. У мяне Тэлія, таму я не ведаю, чым гэта. У Тэліі таксама нельга, але ў Тэліі я проста даўным-даўно правязаў банкаўскую картку, і оно кожнае первае спісвае з мяне грошы за карыстанне. Таму я не вельмі пра гэта думаю. Гэта тыпу абавязаны плацёж. Вось, Google таксама на сваім баку заставляе спампоўванне і дасылку абнаўлений. То
То бок прыйдзецца праходзіць праз усе тыя ж гемароі, калі вы заліваеце абнаўленне на свае аплікацыі на Гугле, то гэта тыпу тыдзень у вас оно можа вісець, пакуль яны правераць. Кароч, усе гэтыя новыя крамы ніяк не змяняюць факта таго, што Google заставіла за сабой усе правы. Тое ж самае, як гэта здарылася і з Apple. Гэта на паперкі гэта будзе працаваць, па справе гэта ўсё яшчэ той же самы манапаліст, які ім быў і застаўся. Вадзім, дабей жартам. Якім-небудзь плеваць. Тут не до жартаў уже, хлопцы, ведаеце. Бадум. Я хочу наступную новину. Я Давай. хочу, дайте. Я люблю гэтую Канешне, канешне, хто б яшчэ. Пра Суна, пра маё любімае. Нарэшце гэта здарыцца. А здарыцца гэта 3 верасня. Бясплатным карыстальнікам. Божак чакае, як свята нейкае, напэўна. Ну, у мяне ўнутры такі, ведаеце, вось гэты мем, так, з енотикам, які такі зларадны, ёсць у беларускае слова зларадны? Зларадны... З'явіцца. Будзе, занячам у слоўнікі. Будзьма. Карацей, будзьма. Што адбудзецца 3 верасня? Так званым музыкам, якія за бясплатна карысталіся так званым сервісам Суна, пакінуць 7 спамповак за ўвесь час існавання аккаунта. Бясплатна. Калі вы хочаце паказаць усяму свету сваю звышкаштоўную музыку, то вы мусіце будзеце мусіць заплаціць. Павінны, так, заплаціць кампаніі за апгрейд да плана Pro. Але гэта яшчэ не ўсё. План Pro будзе падтрымліваць аж цэлых 20 спамповак у месяц, каб вы маглі радаваць увесь інтэрнэт сваёй звышкаштоўнай музыкай. А ёсць яшчэ і прэм'ер. Прэм'ер дазваляе сцягваць 60 разоў свае непаўторныя творы і заліваць іх у інтэрнэт і накладваць на якія-небудзь згенераваныя відэашэраг. Пры гэтым уладальнікі прэм'ера, якія карыстаюцца Suna Studio, я не ведаю, што гэта такое, абмежаванняў на спамповкі не атрымаць. Я то разумею, самае дарагое. Так? Гэта DAW унутры твайго браузера. Тыпу нешта накшталт рэпера, але з убудаванай нейрасеткай, дзе ты можаш па аддзельнасці ствараць дарожкі. Ну, гучыць зручна, ці будзе... Не вельмі, ён не ў стане, блядь, у праекце трымаць адзін і той же BPM. Вось, тыпу, такія праблемы ў яго, тыпу. Калі ты ведаеш, ты сапраўды музыка, і ты, вось, табе трэба там стварыць сэмпл, і он табе яго выплёўвае, там, тыпу, стужкай, там, тыпу, 2 хвіліны. Ты забіраеш яго сабе ў праект, пачатак, напрыклад, 140 BPM, канец 156 BPM. Файна. Ты просто потым вымушаны... Я думаю, тым людзям, якія генераць музыку і асабліва тэкст пра Суна, што такое BPM, яны не ведаюць, таму не важна. Гэта яшчэ не ўсё, гэта толькі пачатак. Кампанію Суна рэгулятары... Ну, так сама, боже, столькі злобы. Кампанію Суна абавязалі пазначаць звышкаштоўныя, непаўторныя, немагчымыя па сваёй прыгажосці і якасці творы лейблам, ну, што гэта створана праз штучны інтэлект. Ну, то бок, каб стрымінговыя платформы маглі як бы раздзяляць музыку для людзей з музычным густам і для ўсіх астатніх. Карацей, джаз з беларускай мовай згенераваны ў Суна цяпер будзе пазначацца нейкім там цэтлікам, напэўна, так, і гэта будзе на стрымінгавых платформах, гэта будзе у асобнай, нікому, спадзяюся, непатрэбнай, самай незаўважнай укладцы. Ой, бля, як ты памыляешься, дядька, як ты, блядь, памыляешься, ты не уяўляеш насколькі.
Вось. Ну, прынамсі, у карыстальніка будзе выбар адсеяць найлепшыя творы ад не найлепшых Чалавецтва. твораў. Так, ад вось гэтага вось. А звычайныя музыкі напісаныя звычайнымі людзьмі. Ну, так. IT-барада не пагадзіцца. Але што зрабіць? У такі час жывем. Так, там былі судовыя прэтэнзіі з боку музычнай індустрыі, ну і гэта, па сутнасці, так бы мовіць, fuck around and find out. Вот цяпер вы будзеце пазначаць свае так званыя творы, што гэта на нейраляпілі вы. Ці вам. Гэта ўсё добра, але ж пасля гэтай навіны праз некалькі дзён я бачу навіну аб тым, што выйшаў аналаг Суна, але толькі бясплатны і без гэтых вотэрмарак. Вось. Ну, і так. Нешта ёсць такое адчуванне, што нічога, блядь, не зменіцца. Зараз музыка згенераваная праз штучны інтэлект вельмі лёгка пазнаецца музычнымі сервісамі, ўжо існуе тыпу 300 алгарытмаў, якія гэта робяць, плюс яны дададуць вотэрмаркі, таму яно ў іншы загончык усё ж такі пойдзе, але я не згодны з Вожыкам у тым плане, што яно нахер нікому не будзе патрэбна, таму што самім музычным пляцоўкам ім вельмі выгадна талкаць шыі музыку, таму што не трэба нікому плаціць камісію. Хай талкаюць яе ў сраку. Так, і тыпу большасць людзей, якая слухае музыку на стрымінгах, яна яе слухае фонам, яны запускаюць там на тэлевізары, на Xbox умоўны Spotify, врубаюць сабе лоу-фай плейліст, ці гукі дажджу, ці там плейліст для чытання фэнтазі і гэтак далей, і гэтак далей. Вось, і гэта згенераваная музыка, якая будзе згенеравана з тым жа самым Spotify, і, паверце, ніякіх лейблаў створана пра шыі там не будзе. Гэта ўсё, і яно будзе талкацца далей у падборкі, і шыі музыка, яна будзе далей ўсё больш захопліваць. Музыкі ўжо вельмі моцна падселі, сапраўдныя музыкі, якія насамрэч ствараюць музыку, яны вельмі моцна падселі на штучны інтэлект, не толькі ў плане таго, што яны шукаюць там некага натхнення, але тыпу стварыць сэмплы, перарабіць мідзішкі ў жывыя гітары і гэтак далей. Тыпу гэта зайшло вельмі далёка, і вось гэты Суна... Ну, але ж яны выкарыстоўваюць як інструмент. Так, Суна студыя гэта сапраўды моцны інструмент, ён не вельмі добра працуе, але там ты, напрыклад, ты забіраеш сабе сэмпл, заходзіш у рэйпер, пачынаеш яго сэмпліраваць, крыху там ты падганяеш пад тое, што табе трэба, яно вельмі моцна паскарае. Гэта даволі лёгка пабачыць, напрыклад, па лоу-фай альбому Bring Me The Horizon. Яны ўзялі ўсе свае папулярныя, самыя папулярныя трекі, і праз Суна, і там 3 гадзіны, і праз ёб твою маці яны зрабілі лоу-фай альбом, які у іх запушчаны стрым на Ютубе, які заўжды глядзяць некія людзі, і калі ў гэтых людзей ёсць прэміум, яны маюць прамую манетызацыю з гэтага. Таму ўсё ж такі гэта не смерць нейрамузыкі, яна ўсё яшчэ застаецца, к сваімі каранямі вельмі глыбока. Улічваючы тое, што Суна зараз пайшлі па шляху найменшага супрацьстаяння, то бок яны ўзялі калісьці вельмі шмат ліцэнзійнай музыкі, навучылі на ёй сваіх мадэляў, а зараз яны заключылі дамову з Warner Music Group і далей проста будуць рабіць нейрасетку, якая стварае музыку на умоўна тым, што было ўзята афіцыйна, але насамрэч мадэлі не будуць ніяк адрознівацца. Яны проста заключылі дамову. Ты ўжо назад гэта ніяк не адкруціш, у гэтым праблема. 2 балістыкі. І ўсё адкруціш. Просто разъебать соцсерваками, да?
Ну так. Тут же яшчэ на фоне гэтага з'явілася навіна, вось літаральна ў той же дзень Spotify аб'явіў, што яны рыхтуюць асобныя правілы для віртуальных музыкаў. З сярэдзіны верасня яны ўжо ў сервісе з'явяцца пазнакай AI-персона, якая будзе паказваць, што выканаўца створаны з дапамогай штучнага інтэлекту. Яны даюць магчымасць аўтару пазначыць самому, што ён створаны праз ШАІ, а калі гэта аўтар не будзе рабіць сам, Spotify заставляе за сабой магчымасць пазначыць гэта аўтаматычна. Вось, музыку AI-выканаўцаў планіруюць выключыць сістэмы персанальных рэкамендацый, ва што я не веру. Гэта катэгарычна прыносіць прыбытак усім музычным сервісам, не толькі Spotify, умоўна Яндекс.Музыцы, умоўнаму Tidal і гэтак далей, і гэтак далей. Tidal зараз піша, што ён AI-free і ўсё такое, але, ну, тыпу... Маркетынгавы ход? Гэта выключны маркетынгавы ход, таму што пакуль не існуе механізма, які б добра адсочваў гэта на этапе стварэння. Гэта трэба павесіць на які-небудзь умоўны сервіс, там, DistroKid, які залівае музыку на пляцоўкі, каб яны правяралі гэта на сваім баку, каб гэта умоўна там да Spotify, Tidal, YouTube Music не даходзіла. А яны рабілі толькі другасную праверку. Але DistroKid, Tidal, яны, наадварот, нашмат больш зацікаўлены ў тым, каб нейрамузыкі выкладаліся на музычныя сервісы, таму што ты же DistroKid просіць за гэта грошы. І ты павінен плаціць раз на год падпіску, каб твая музыка далей трымалася на стрымінгах. Калі раней была вось гэта тыпу мяжа, дзе музыка павінен быў прыкласці нейкія намаганні, каб стварыць музыку, і ён разумеў, за што ён плаціць DistroKiду, то зараз гэтая мяжа сцёрта. Чалавек можа вось паглядзіце мой новенькі трэк на беларускай мове, вось сюда. Вось я тэкст напісаў праз чат GPT, ці ўзяў чарговы верш Янкі Купалы, каб мы паслухалі, хто ты гэткі свой тутэйшы. Вось, і ў чарговы раз гэта выкласці на стрымінгі дзеля 3,5 праслухоўванняў. Давайте, калі ласка, памятаць. Таму ідзем і слухаем Уладзя «Я таю», хіт гэтага лета. Так, Дашлі. Створана цалкам без штучнага інтэлекта. Просто... Лишь бы там штучны інтэлект быў. Імхо, ва ўсей гэтай сітуацыі трэба памятаць, што 99% трэкаў, залітых на Spotify, не маюць 1000 праслухоўванняў. 99% музыкі, якая заліта на стрымінгавыя сервісы, яна нікому не цікавая. Так было і раней, калі музыкі прыкладалі намаганне для стварэння музыкі. Просто зараз выбару гэтай музыкі будзе ў 10 разоў больш. І вам трэба будзе, ну, самім адрозніваць, што вы хочаце слушаць, а што вы не хочаце слухаць. Вось, і ўсё. Раунд. Пау. Ну, слухай, калі б гэты механізм адсеивання штучнай музыкі адразу працаваў бы, то наўрад ці яны пасля дадавалі магчымасць самім карыстальнікам юзаць, тыпу, тое, што вось паглядзіце, гэта магчыма штучны інтэлект. І давайте не забываць людзей, тое, што існуюць людзі, якім падабаецца нейрамузыка. Ёсць людзі, якія не іранічна слухаюць нейрамузыку, ім падабаецца. Іх таксама... Ты меня не бойся, ведь я рядом. Блядь. Я не ведаю, што гэта. Мне гэта гаўно, блядь, трапляю. Тык-токі уже 3-й дзень, мне падаецца. А што ты чакаеш ад тык-ток? А ў інстаграме, ў рылзах там... І ў інстаграме тое ж самае. Я табе потом накидаю. Не трэба, дзякуй. Ну я накидаю. Лепей відосы, дзе людзі ванітуюць. Так. Фу, блядь. Там ванітуюць ад музыкі. Трэба накласці. Сумесціць, так. Да, так. Пішыце ў каментарах, ці падабаецца вам музыка. Я не маю нічога супраць людзей без музыкальнага густу. Ну, ёсць такія людзі. Ну, падабаецца вам, жэрці, гаўно. Ну, хтосьці ж робіць шуршунчыка. Слухайце музыкі. Так шуршунчык-то прыемны. Напэўна. Адкуль ты ведаеш? Не падаецца. Я не ведаю, Добра, хлопцы, давайте потом запишемся. Давай, пакуль. У мяне справы. Пора. Так. Не ў мацоўню раптам трэба бегчы. Зараз толькі паслухаю шаішную музыку і пайду рабіць шуршунчыку. Так. Слухайце свае шыі музыкі і шуршунчыка робіць адзін аднаму.
Чисто блок нечаканага шуршунчыка з'явіўся. Бля, шуршунчик гучыць як нейкая жывёла. Так, Маленькая він так такая, само. пушистая. Грызун такі маленечкі. Так. Тушканчик, Як шуршунчик, гэта брат яго. Так, один хуй. Ой, ну карацей, побачым, куды гэта ўсё зойдзе. Ну, я Мы ўсё нікуды адно ўжо рады, не што- падзенемся ад гэтага. Яно існуе, яно нікуды не знікне. Ўсё, Я трэба гэта кожны раз, назіраць. я адсеиваю увесь час. Калі я не ўпэўнены ў выканаўцы, я іду і гляжу яго соцсеткі. Гляжу, калі ён выпускаў песню, бо гэта, ведаеш, ты пачынаеш нешта слухаць, такі, бля, нешта не тое, нешта, ну, тыпу, Металёва напружвае какое-то, ў гучанні. так, такое Ты лезеш, что-то. Так. Ты лезеш і глядзіш тое, што у яго там 30 песен усе былі напісаны ў гэтым годзе. Ты такі, У гэтым месяцы, хутчэй. так. Гэта, Ты да такі, рэчы, цалкам захапіла. У Амазона ёсць сервіс для Kindle, які ты падпісваешся на сервіс, і у іх там вельмі шмат кніжак, якія можна чытаць, ты іх просто выпаповаеш з Amazon Store. І там ёсць аўтары, у якіх на дзень выходзіць па 20 кніг. Ну, скажы Ось яшчэ зноў, што пентаквантар гэта шыі. Я не казаў пра пентаквантар, што А пентаквантар пра што ты шыі. казаў? Я Што ты я казаў? спецыйна апусціў назву, каб не сказаць. Я не казаў, што пентаквантар гэта шыі. Я сказаў, што Каго нам? потым Хто к нам прыйшоў каментары? Аўтар чаго? пентаквантара. А, Але я не казаў, што пентаквантар гэта шыі. Мяне он просто, здаецца, гэта не так зразумеў. Я казаў, што Про ёсць... забойство на вуліцы Макаёнка. Нет, я казаў пра кнігу, якая была выпушчана на Gutenberg Publisher, і яна зроблена пра шыі. Я дакладна гэта ведаю, я размаўляў з яеным аўтарам, які мне даказаў, што яна зроблена пра шыі. ён табе даказваў? Ну нет, ён Такі, бля, не верю, сам напісаў. Такі, да я- не, гэта шыі. Я яе напісаў праз шыі, я кажу, так вось у цябе ззаду кнігі налепка, што зроблена без шаі. І ён мне кажа, што тыпу, ну гэта абавязковая Наёбка умова, для калі ты улёбка? падпісваешся з Gutenberg паблішерам, што у цябе павінна быць налепка аб тым, што створана без шаі, але яна зроблена праз шыі. Ахуенная налепка. Ну, вось Вельмі дапамагае. увесь кошт. Я дарэчы, тое, што пентаквантар не напісаны праз шыі, па яму бачна, таму што ў пентаквантары ёсць моманты, дзе у цябе вось такія сказы. Шыі так не піша, шыі піша па 3 словы. Вось гэта ўсё дакладна кажа. І вокладка там, наколькі я разумею, таксама не бачна, каб вокладка пентаквантара была створана праз шыі. Яна вось тыпічна тое, што робіцца ў фоташопе. Ён падышоў да ейнага дому. Вось 4 прычыны, чаму ён мог падысці да ейнага дому. Я не ведаю, я калі гартаю соцсеткі, вось калі заходзіш у прапанаванае, а не на тое, што ты падпіс, гэта так вымаражвае, там просто кожны пост, вось такім вось чынам напісаны. Кожнае просто. Так, гэта якія соцсеткі? Трэц? Ну так. А хто-нибудь так, у Твиттері сидит, там нешта змянілася? Не заходжу. Раз на 3-4 тыдні, калі мне трэба зайсці запосціць спасылку на падкаст. Мяне вельмі вар'юе гэтае месца. Я не магу, мне просто... Бля, я жаданне толькі жыць знікае, калі я чытаю беларускі твиттер. Я Ксюшеньку заблочыў у Твиттера. Не прайшло і 5 гадоў. Ну, дарэчы, прайшло вось прыблізна столькі так. Даўно трэба было. Тыпу, з вар'ятамі не трэба гэта. Так я асабліва не Бля, на зараз яшчэ ў каменты прыйдзе, божух. Куды што? Заблочым і там. Не ваша Так, міна. Та ніхто, нас ніхто не глядзіць, спакой. Ну так, дзякуй Богу. Давайте да нашага блока з фільмамі. Першае I'm a гэта... Barbie girl. Так, Барбі 2 паставілі на паузу праз фінансавае разнагалоссі, і гэта гісторыя не пра тое, што Барбі не хапае грошай на вытворчасць, гэта гісторыя пра тое, што яны проста не могуць дамовіцца. Сама праца над працягам Барбі, яна фактычна спынілася праз фінансавае разнагалоссе паміж самім Warner Brothers'ам і стваральнікамі арыгінальнага фільму. Студыя хоча вярнуцца да працы над сіквелам, яны хочуць вярнуць рэжысёрку Грету Гервік і сцэнарыста Ноа Баумбака.
А таксама яны хочуць павернуць у галоўных ролях Марго Робі і Райана Гослінга. Памятаеце, калі Райан Гослінг здымаўся ў кожным фільме змест Тимаці Шаламе, мы таксама сумуем по гэтаму часу. Хопіць Тимаці Шаламе, давайте, калі ласка, яго адменім як-небудзь. Вось, каманда атрымала ўжо... Адменім Тимаці Шаламе? Так, я больше не хочу бачыць фільмы з Тимаці Шаламе, да, і Томом Хохландом уже. Так, паглядзі Чалавек-паука, там Шаламе нема. Ну, дзякую. Там нема Шаламе. Так. Каманда атрымала ўжо 6 прапаноў ад Warner Brothers, але ніводная іх не прывяла да пагаднення. Пры гэтым сам Райан Гослінг нібыта хоча атрымаць 20 мільёнаў даляраў за вяртанне да ролі Кена. Вось, пра тое, колькі хоча Марго Робі ў навіне не кажацца, але мне здаецца, што Марго Робі ў гэтым плане павінна папрасіць грошай паболей, чым Райан Гослінг. Калі бакі не дамовяцца, Барбі 2 застанецца ў вытворчым аду. Гэтае пекла, якое чакаю усе фільмы на кшталт Блейда. Вось. Не тое, што Барбі вельмі моцна падобны з Блейдам, а тое, што яны не вельмі моцна могуць дагаварыцца пра вытворчасць гэтага фільма. Аднак сітуацыю складняе яшчэ і тое, што ў снежні правы на гэтую франшызу вярнуцца назад да Матtel. Гэта тыя, хто стварае самі фігуркі Барбі. І ў такім выпадку кампанія сама захоча ці зможа запусціць уласны фільм, але, імаверна, гэта будзе перазапуск, ніяк не звязаны з тым, што выходзіла і вельмі моцна хайпанула ў часы Барбі Геймера. Калі вы памятаеце, была такая з'ява ў гэтым міры. Барбі Геймер. Бля, сорамна, але да сих ні той, ні другі фільм не паглядзеў. Барбі класна, я табіраю. Просто вельмі лёгкае кіно. Я ад яе чакаў, што гэта будзе там феміністычнае выказванне. Усё вельмі прыгожа зроблена, вельмі класны фільм. Геймер. Кароч, пры гэтым Ервік разам з Бамбакам кажа, што іх ёсць две сюжэтных ідэі для другой часткі. Працаваць над ёй яны, канешне, плануюць пасля таго, як яны заключаць новы кантракт. Всё правильно. Сітуацыя можа змяніцца, калі Дэвід Элісон атрымае кантроль над Warner Brothers пасля зліцця з Paramount. Хачу нагадаць, што зліццё з Paramount пакуль пастаўлена на паўзу, пакуль гэта правярае антыманапольны рэгулятар. Яны змогуць аднавіць дамову з Mattel і паспрабаваць вярнуць арыгінальную творчую каманду, калі атрымаюць кантроль над Warner Brothers. Першая Барбі тым часам выйшла ў 2023 годзе і зарабіла 1,45 мільярда даляраў у агульным сусветным пракаце. Вось такая вось навіна. Што вы думаеце? Я думаю, што вельмі здаровы падыход пачынаць працаваць толькі пасля заключэння кантракта. 100%, 1000%. Толькі так і рабіце. Ніколі не думайце на гэта. Тэставае заданне выконваць і толькі пасля перадаплаты. Таксама факт. Не заўсёды гэта працуе, на жаль, але... Я гэта кажу цалкам не іранічна, калі вы лічыце, што ваше тэставае заданне павінны потым, як яны звычайна і робяць, яны іх выкарыстоўваюць потым у прадакшане. Калі так, вы просто дамаўляецеся пра аплату тэставага задання і ты робіш тэставае заданне. Гэта нармальна. Я ўвесь час за тэставае заданне прашу грошай. Невялікія, зусім невялікія. Это можа быць 50 еўра. Але я ведаю, што гэтыя людзі, па-першае, зацікаўлены ў тым, каб знайсці нармальнага спеца, яны гатовы за гэта заплаціць. А з цяперашнімі рэаліямі гэта цалкам працуе. Калі ты ідзеш на пазіцыю, за якую гэта фултайм пазіцыя, гэта пазіцыя, якая прыносіць грошы кампаніі, а я працую у такой межы, дзе я напрямік сувязаны з колькасцю спамповання ў аплікацыі, то калі вы хочаце выкарыстаць потым вынік у прадакшане, калі ласка, у вас ёсць такая магчымасць заплаціць. І калі проста ідзем тебе шыі не заменіць, так? Ну, з гэтым, канешне, ўсё нашмат складаней, шыі сапраўды замяняе маю працу. Я усімі сіламі намагаюся зараз працаваць разам з шыі, я намагаюся тым... Палю сервера, палю... Для балістыкі.
Была прышпільная з'ява у часы тэхнічнай рэвалюцыі, якая была напрыканцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, была з'ява людзей, якія хадзілі і ламалі машыны, падпальвалі заводы, вось яно прыблізна так. Не, я просто намагаюся навучыцца працаваць разам са штучным інтэлектам і зараз быць больш як кіраўніком прадакшн-каманды, таму што раней тую працу, якая выконвалася 3 ці 4 людзьмі, зараз гэта магу, дзякуючы штучнаму інтэлекту, рабіць я адзін. Я просто з сабой спрабую замяніць адразу 3, 4, 5 функцый. Я ўсё адно не разумею. Ведаеце што? Ну. Па-першае, Барбі... Не, я глядзеў, я памятаю, што я таксама чакаў, але я чакаў крыху іншага ад таго фільма, як ты казаў. Гэта там феміністычная павестачка, яна там крыху ёсць, але ну такая прыгожая. Там шмат ёсць, але яна ну, сапраўды добра зроблена. Прыгожа, сапраўды прыгожа. Так, наконт Барбі-геймера, мне Барбі больш спадабаўся, чым Опенгеймер, бо Опенгеймер вельмі зацягнутае кіно. Я думаю, там гадзіну можна было выкідваць смела, там просто... Можа нават і 1,5 супакойна. Гэты фільм мог цягнуцца гадзіну 45. Ізі. Маглі просто перед Барбі паказаць трэйлер, і ўсё, і хапіла бы. Згодна, абсалютна. Так, сэканомілі б усім час. Але грошы ты заплаціў бы, як за паўнавартаснае кіно. За 2. Згодны? А? Не? Ось. Я стаміўся ад працягаў. Гэта тычыцца Барбі 2, гэта тычыцца таго ж Спайдермена, і гэтак далей. Бля, ну ты давай ўжо фільмы Марвел працягу як дрэнна. Гэта ўсё адно і тое ж, гэта тая ж самая сава нацягнутая на той же самы глобус, толькі ну крышачку гэты глобус вось так павярнулі на ну іншы бок, вось. А так гэта тая сама. Так. І гэта коміксы, якія ствараюцца просто ў выглядзе кіно і гэтак далей. Хочацца просто мне дайце паныць. Хачу паныць, што я хачу арыгінальных сюжэтаў. Нават кляты Weapons, да якога багата пытанняў, ну то бок зброя, ці як там іх пераклалі. Ён ёсць, дарэчы, па-беларуску можаце глядзець на кінакіпе і на скрынцы. Ну, гэта не найлепшае, гэта не найлепшае кіно. Гэта не найлепшы жахлівік, але яго было цікава глядзець. Таму што... Паглядзі, гэтага ж сцэнарыста, у яго ёсць Берсерк, называецца, падаецца. Дзякуй. Трэба будзе паглядзець. Тыпу, кажуць, што таксама добра. Таму што, дай скончу думку, таму што гэта не працяг чагосьці там пераваранага 10 000 разоў і нацягнутага на той же самы глобус. Дарэчы, пра Тімоті Шаламэ, Зендаю і хто там яшчэ, і Тома Хохланда, так, таксама гаварыў мой родны падкаст, у них літаральна учора выйшаў падкаст, можаце таксама падпісацца на іх, а паслухаць. І яны таксама ўзгадвалі гэтую праблему, што, тыпу, колькі можна? У наступным фільме у нас будуць мінімум 2 з наступных 3 актораў. Зендая, Тімоті Шаламэ і Том Голланд. Ой, таксама яна... Чалавек-паўка яны збіраюцца агучваць, так? Я так разумею. Я нічога не казалі пра Чалавека-паўка. Ці Адысею. Пра Адысею я бачыў, там былі там же няма пытання. ні Шаламэ, ні гэтага. Ну, карацей, можа, паслухайце, там яны, мне здаецца, нават крыху пра Адысею і кажуць, калі я не памыляюся. Або яны адказвалі ў каментарах, што пакуль што, ну, трэба скончыць цяперашнія праекты перад тым, як брацца за штосьці новенькае. Выпусціць Уладар Пярсцёнкаў 3. Уладар Пярсцёнкаў 3 амаль скончаны. Я спецыйна заходзіў у каментары падкаста, каб паглядзець вось ты самы каментар. Калі Уладар Пярсцёнкаў 3. Я не ведаю, чаму людзі так сікаюцца. Я на гэтую другую частку не паглядзеў. Ну, тыпу, 25 гадоў чакалі, камбэк такі гаварыў, 25 гадоў чакалі. Пачакайце вы яшчэ некалькі месяцаў, не сікайце это сам. Не сярыце жарам.
Все будзе. Так, Дайте ідзіце пакуль чалавеку скончыць працу Марці нормально. непаўторнага паглядзець. Так, можете паглядзець Марці Так. непаўторнага затое. Таксама выйшаў ось ужо у вольным Ведаеце, хто там ёсць? Мінімум 2 з 3 наступных актараў. Ладно, там, по-моему, 1. Так, так, Адзін так. толькі. Але затое які? Наш зубр. Он. Камбэк смешна выказваўся, кажа, што ладзілі, дарэчы, на ім быў на закрытым паказе, афлайнавым паказе, ці шаламы, ўсё ўжо. Марці Я прыїжджаў. Марці непаўторнага, і людзі, ну, гаварылі камбэгу, што ён... Яму так пасуе гэтая роля, яму так пасуе гэтая роля. Он такі, я што, такі гаўнюк, што ли? Я не такі мудак. Але агучана, ну сапраўды класна, я прям пацвярджаю, што... Я не такі мудак, але ўладара пярсёнка чакайце. Там не ад яго залежыць ужо, Прабачце, супакойцеся, Егор, будзе прабач. вам ваш уладар пярсцёнкаў. Ой, вось, мне вось цікава, колькі людзей, блин, паглядзяць трэцяга уладара пярсцёнка. Мне здаецца, там ные адзін і той же чалавек. Ну, 2. Ты і Да той ідзіце. Але як? Божах, Ну, то найдзіце кніжку, пачытайце, тыпу, там прям тыпу, шмат будзе, вам хопіць. Не прыйдзецца глядзець. Якраз фільм выйдзе. Так, тыпу, да, Божах на ўладар пярсцёнкаў чытаецца, ну, кніга за тыдзень. Ізі, просто ізі. Елі ж гэта трэба чытаць. Божахна. А як жа хуткі дафамін? Ну, ты чытай, а потым глядзі тык-ток. Тыпу. Адначасова. Адным вокам у кнігу, другім у тык-ток. Так. Я відэо дзякуй. так жа гляджу. Я ў тык-ток, усе, каму я не адказваю у тык-току, прабачце, я не заходжу ў тык-ток. Мяне там... Я яму столькі відэо накідаю. Ён такі, я не заходжу ў тык-ток, а на наступны дзень заходжу, а яго новае відэо выклаю. Такі, не заходзіць. Так я ж выкладваю. Я ж не значу, што Так, я а сяджу. паведамленне пачытаць, не? Не цікава, прабачце. Там ужо больш за 100 тык-токаў табе адпраўлена. Ну, але добра, яны там ужо ляжаць, я табе нічога не адпраўляю ўжо некалькі месяцаў, напэўна. Можаш мне ўсё дасылаць у Інстаграм. Скажу табе па сакрэце. Давайте, Spider-Man, Brand New Day. Брэнд New Day. Я чуў, што ўсё файна. Вельмі спадабаўся фільм ад маіх знаёмых, якія хадзілі на, ну, менавіта ў кіно. Я ведаю, што Гомзік дакладна чакае гэты фільм. Можа, нават ён і сходзіць у кіно, не ведаю. Мне кінасусвет Спайдермена абсалютна не цікавы, у мяне няма ніякага меркавання. Просто дженерик фільм пра чалавека-павука, напрыканцы якога абнулілі ўсё, што было дагэтуль. Як Ты заўжды. глядзеў? А? Ты Яны глядзеў? Да. перайшлі ў новы мультысусвет на іншы ўзровень і каб пачаць усё нанова. Калі б так. Ну, нешта накшталт. Просто... Просто ты яго глядзіш і напрыканцы ты цяжка дыхаеш, просто такі... І разумееш, што на мсціўцаў ты ўжо не пойдзеш. Ну, вось, менавіта ў мяне так адбылося. Я не ведаю, як у астатніх, я просто адчуваю вельмі моцную стому. За 17 дзён ён перасягнуў 2 мільярда ў агульным касавым зборы. Да гэтай сумы дабіраўся толькі мсціўцы фінал. Вось. Усё гэта паказвае, што хутчэй за ўсё новыя мсціўцы, у якіх будзе Роберт Даўні-младшы ў якасці доктара Дума. Яно набярэ сваіх 2 мільярды, Марвел магчыма вяртаецца, а магчыма яны абасруцца і нічога не будзе, таму што за павучка ўсё ж такі адказная у большасці Sony, і права на павука належаць Sony, яны гэта выпускаюць разам з Марвелом. І не зусім зразумела, як далей яны будуць проста, як павук будзе ўбудаваны ў кінасусвет Марвел, таму што пасля кожнага фільма ў іх пачынаецца гэтая срачка з тым, што як мы гэта далей будзем рабіць, таму што правы на комікснага павука належаць у самім Марвел, і яны яго выпускаюць, правы на кінасусвет належаць Sony, а правы на фігуркі чалавека-павука і ўвесь асобны меч ім належыць там тыпу адсотак на адсотак. І яны ўсё не могуць дамовіцца аб тым, як яны гэтыя правы будуць дзеліць.
Нічога не хочу казаць про павука, я хочу просто каб гэта ўсё скончылася і вось Лёша, яно не вар'яцтва з Томом скончыцца. Холландам. Пакуль гэта прыносіць 2 мільярды, яно не факт, я будзе разумею. скончвацца ніколі, пакуль людзі будуць хадзіць і несці свае грошы і купляць діджитал копіі і так далей і браць у пракат, не скончыцца яно ніколі, не будуць ламаць яны свой бізнес. Але вось я больш чакаю я чакаю таго, што нас чакае ў наступных піратах Карыбскага мора. Можа быць, мой родны гук нават і агучыць. Я вот быў бы рады. Пакуль што там вядуцца перамовы з Джонні Дэпам аб вяртанні да ролі Джека Вераб'я. Дзякуй, што далі распавесці пра меркаванне за Спайдермена. Прабачце. Давай. Та насамрэч нічога, я просто бачу выпадкова заспойлерыў сабе той момант, тое, што вельмі дрэнна паказалі яго мутацыю. Бо я, напрыклад, чакаў мутацыю, што будзе як у Спайдермен 94-го года. З 6 руками. Так. А за рэйтынгу PG-13. А тут у яго толькі брудныя валасы на галаве, да? І вочы пацямнелі, ну, Так. і ўсё, я такі, бля, ну... Ну, ты можаш пераглядзець момант. іншыя часткі, там, в прынцыпе... 94-го года? Выбраць, не, ну, абсалютна любое пра Спайдермена, ты можаш выбраць любую мутацыю сабе. Не, ну, так гэта ж не тое. Ну, ты разумею. Але, ну, слухай, я хачу гэты фільм паглядзець выключна з-за гэтай маёй самай любімай дзяўчынкі з вельмі дзіўных спраў. Мілі Ось. Бобі Браун? Не, Сінді Свін. Сідні. З вельмі Так. дзіўных спраў з эфарыі. Не, Што? яна ў дзіўных справах здымалася. Сідні Свині здымалася ў дзіўных справах? Не не Сідні было. Свіні, бля. Сідні Сінг. Боже, я Хто думаю, это? мне не тое пачулася, я такі, блядь, як я мог пра гэта забыць? Сідні Свині была ў дзіўных справах, дзе яна там сіські показывала? Што, ну гэта Сідні літаральна Сінг. тое, чым займаецца звычайна ў кіно Сідні Свині. Всё, я Не- зразумеў. Пра каго ты. Сідні Сінг, ух. Я, можа, прагучу зараз як сексіст, але, ну, типу, Ты сексіст. знайдзіце фільмаў, дзе Сідні Свині не показывала сіські. Да, пашана ёсць за гэта. А навошта? Мінусы Не, будуць. так. Навошта шукаць? Навошта гэта шукаць? Гэта ж не цікава. Вялікая пашана такім таленавітым акторкам з вялікім патэнцыялам. Як акторка, дарэчы, нармальная, типу. Я Гэта чакаю не другую гісторыя. частку горнічнай. Ой, гэтай. Горнічнай, Так, так? горнічна. Горнічную. Другую частку. Абсалютна тое ж самае будзе, я ўпэўнены, але я пагляджу. Першы прям зайшло добра. А там яны збіраюцца другую частку здымаць? Так. Так, Поэтому- яны ўжо прыцягнулі яе. Так пачакай, ты ж табе ж не падабаюцца працягі вот эти вось розныя. Ну там же не свінь. Там не гэта важна, да. Не гэта важна. Сіські покажи. То калі просто у кожным Спайдермэне падчас сеансу будзе выходзіць Сідні Свіні такая. Чисто така. Такі, бля, фільм заебісь. 2 мільярда збораў за 17 дзён. Пау. По мільярду за цыцачку. Ой, бля, якая пізда вожыку ад жонкі. Слухайте, мы разом глядзім. На сіські Так, Добра. оцениваем. Я тебе больше скажу, мы... я тебе больше скажу, мы коли идем по вулице, бачим якую-нибудь пригожую, бачим якую-нибудь пригожую сраку такую у лосинах, мы такие. Жонка така, ебать, у яе сырак. А ты такі, бля, які у яго магчыма яшчэ і чэлес. Мужчинские так само оцениваем что-то. Мы ж сучасные. Скропки зору Шуршунчика. Шуршунчика прыгоднасці. О, дарэчы, класная назва для подкасту трэба запісаць. Калі ласка, не трэба. Не, малю, не трэба. Ну, нам яшчэ аккаунт на Порнхабе рабіць з такой катэгорыі. На OnlyFans. Шунчика
прыдатнасць. Боже. Калі ласка. Вось так і нараджаюцца новыя беларускія праекты. Умоўна, Вучыцеся. вучыцеся, так? Умоўна, ты хацеў сказаць умоўна геніяльна. Добра. Короче, гэта вяртаемся да Джека Вераб'я і новых піратаў Карыбскага мора. Яны ж спрабавалі запусціць 6-ю частку франшызы, на чале якой павінен быў быць жаночы персанаж замест Джоні Дэпа, таму што Джоні Дэпа скасавалі з усіх праектаў некалькі год таму што яны вельмі моцна не падзяліліся з Эмбер Хёрд усялякім у судзе. Ну, яна з ім дзялілася, на ложку заставляла. Калі зараз глядзець на ўсю гэтую гісторыю з Эмбер Хёрд, Гэта жарт пра гаўно. то немагчыма, вось мы прыйшлі вось да гэтага інтэрнэта, немагчыма даказаць, што Джоні Дэп яе не біў, і немагчыма даказаць, што Эмбер Хёрд яе не хлусіць. Мы знаходзімся у той кропцы міра, дзе тыпу хто каму верыць, той таму і тыпу верыць. Як бы гэта дзіўна і Ты апісаў зараз просто абсалютна любую рэлігію. Так, Джоні Дэп просто, тыпу, пачакаў некаторы час, грошай у яго было шмат, каб просто пачакаць і не здымацца. І ўсё, далі ён усю гэтую культуру адмены на струку правярнуў і, тыпу, ён хутчэй за ўсё вернецца, што б там насамрэч паміж імі не адбылося. Нават калі там уявіць, што калі вы верыце, што Джоні Дэпа супраць яго гэта былі там плёткі, распускалі меды, гэтак далей, то ён, нават калі ён сапраўды яе біў, ён выйшаў сухім з вады і нічога яму за гэта не было. Адзіная праўда, якую мы ведаем, засталася ляжаць на ложку. Факт. Давайте к навіне пра GTA. Ой, GTA-шечка. Усе бачылі злівы? Не, я вось, дарэчы, Так. тыпу, я не Я паглядзеў. глядзеў. Я бачыў адзін зліў у тэлеграме, але ў такой кепскай якасці, што я зразумеў, што я б вось па графіцы адрозніць 6-ю GTA ад 5-й, вось у менавіта гэтым раздзяляльнай здольнасці я б не адрозніў. Таму што там ж просто людзі кіравалі спартыўнай машынай і тыпу амаль нічога не адбывалася. Ну, графоні мусіць быць усё ж такі лепшым. Прынамсі, мадэль... Ну, Факт, палігонаў факт, мусіць дадаць больш. Гэта ну, ты не абмяркоўваеш. Я ў гэтым цалкам не сумнеюся. Выдалілі ж гэтыя усе слівы, яны ж публікаваліся ў тэлеграме, і хакер, які іх публікаваў, ён пісаў, што тэлеграм гэта адзіная свабодная пляцоўка ў інтэрнэце, і ён лічыць, што такі чалавек, як Павел Дураў, не стане яго баніць за гэта. Сёння раніцай яго за гэта забанілі, усе матэрыялы па капірайт-клейму выдалілі, плюс тэлеграм-каналы, у якія заліваліся злівы проста навінавыя, ім таксама прылецела. Вось некаторыя выдалілі, некаторым просто прылецеў капірайт-клейм, і яны просто самі гэта выдалілі. З хакерам там таксама даволі цікава, таму што хакер, нягледзячы на тое, што пісаў па-ангельску, ён ці наўмысна ён дапускаў вельмі шмат памылак у сваёй ангельскай мове, але цалкам стваралася адчуванне, што хакер валодае расійскай мовай, таму што аж памылкі былі максімальна тыповыя для гэтай мовы. Плюс яшчэ выкарыстоўвалася схема pump and dump, ён спрабаваў запусціць сваю крыптавалюту ў гэты момант, у якой капіталізацыя у самы найвышшы момант складалася ў 1,5 мільёна пры 400 тысячах запампаваных туды грошай. Гэта класічная схема, калі людзі ствараюць крыптавалюту, туды напампоўваюць трафіка, людзі пачынаюць набываць гэтую манету, а людзі пасля гэтага заліваюць гэта ўсё ў звычайную крыптавалюту, і тыя, хто набываў гэтую крыптавалюту у надзеі на тое, што яны заробяць грошай, застаюцца з голым струком у руцэ. Вось. Самы прыемны момант у крыпце. Сёння Джейсон Шрайер пісаў у твітары пра тое, што усе топы Рокстара зараз праводзяць сваё асабістае расследаванне, як менавіта гэта ўцечка адбылася, таму што яны вельмі моцна павысілі перад гэтым за некалькі месяцаў
узровень канфідэнцыйнасці на працы. Усе, хто маюць дачыненне да стварэння GTA 6, зараз ходзяць у офіс, іх кампы правяраюцца, і там тыпу даходзіла да таго, што людзі былі вельмі моцна незадаволеныя тым, што наколькі шмат увагі людзі вельмі незадаволеныя тым, наколькі шмат увагі служба бяспекі праяўляла да іх. Вось, і зараз яны даведваюцца, што ўсё гэта было бессэнсоўна, і ўсё ж такі уцечка адбылася. Плюс трэба нагадаць, што уцечка GTA 5 адбылася таксама перад рэлізам у 2014 годзе, і за некалькі дзён яна патрапіла на трекеры, нават кансольная версія для Xbox 360, і можна было спакойна спампаваць за 3 дні да рэліза ўжо пачаць гуляць. Зараз жа няма фізычных гэтых носьбітаў. Ну так, тыпу, мне здаецца, там у іх і няма, таму што ў 2014 годзе адбылася гэта уцечка. Вось, навіна зараз якая? Вакол GTA 6 вельмі шмат хайпу. Патэнцыйна гэта самая паспяховая відэагульня ў гісторыі. Самая дарагая, самая лайфсервісная гульня, у якую будуць гуляць бліжэйшыя 10-15 год, якая будзе абнаўляцца. У іх хутчэй за ўсё распрацавана сістэма, дзе яны будуць абнаўляць свой рухавік, каб заўжды абнаўляць графіку, і каб праз 10 год яна глядзелася вельмі добра. Плюс хутчэй за ўсё пад гэта будзе запушчана новая версія GTA Online, якая будзе генераваць вельмі шмат грошай. Больш за 50% людзей, якія набывалі прадзамовы на GTA 6, гэта менавіта тыя заказы, якія набываліся за $100 вышэй. Вось, то бок усё у Rockstar ў гэтым плане нармальна. Нешта ў мяне... Ну, дядька, гэта было зразумела, калі гульня сябе акупіла за 24 гадзіны. Яна сябе не акупіла за 24 гадзіны, таму што дакладна невядома, колькі грошай яна каштавала. Яны яшчэ не сказалі, яны зарабілі мільярд. Гісторыя была пра тое, што за 24 гадзіны яны на прадзамовах зарабілі мільярд. Заробяць булі. Вось, наша навіна якая? Яна пра тое, што амерыканскія вайскоўцы змогуць атрымаць 4 дні адпачынку на рэліз GTA 6, калі пагодзяцца працягнуць службу мінімум на 2 гады. І гэта гучыць, тыпу, гэта адзіны бонус, які прапаноўвае армія ЗША, тыпу, падпішы кантракт яшчэ на 2 гады і 4 дні адпачынку і гуляю свой GTA, але там насамрэч даволі буйны пакет да гэтага ўсяго прыстасоўваецца. Такі бонус за паўторнае падпісанне кантракту прапанавала адно з падраздзяленняў арміі ЗША ў Джорджыі. Раней вайскоўцаў заахвочвалі таксама аплатай навучання, выбарам месцам службы або спецыяльнай падрыхтоўкай. Цяпер да спісу яшчэ дадалі і GTA 6. Праграма яна пакуль дзейнічае трэба гэта прачытаць, у 9-м інжынерным батальёне 3-й пехотнай дывізіі ў Форт Стюарце. 20 вайскоўцаў ужо выбралі гэты бонус. Але яны, як я кажу, яны выбралі не толькі GTA 6, але там яшчэ і бясплатнае навучанне ва універсітэтах і гэтак далей, і гэтак далей. Агулам быць у амерыканскай арміі шмат плюшак. Так, быць вайскоўцам у арміі ЗША гэта сапраўды шлях да шмат найлепшага жыцця. Ну, акрамя таго, што цябе могуць забіць ў невядомай краіне дзе-небудзь там на задворках цывілізацыі, але вайскоўцы ЗША, якія выйшлі на пенсію, яны выходзяць на пенсію, мне здаецца, ці ў 40, ці ў 45 гадоў, калі яны даслужваюцца да гэтага ўзросту, у іх вельмі моцны класны пакет, у іх класная страхоўка, у іх класныя выплаты, і яны ўсе амаль атрымліваюць класную вышэйшую адукацыю, па якой яны потым ідуць працаваць, плюс вельмі шмат з іх застаецца працаваць настаўнікамі ў НАТО і гэтак далей, і гэтак далей. Тыя самыя настаўнікі НАТО. Яны самі кажуць, што ідэя была ў тым, каб стварыць незвычайную праграму заахвочванняў, звязаную з тым, што цікавіць гэтых салдат. А само вайсковае кіраўніцтва ўжо прапаноўвала сваім ваярам выкарыстоўваць зацікаўленасць да відэагульняў у рэкрутынгу. Пасля правалу плана набору ў 2018 годзе рэкруцёры пачалі наведваць гульнявыя канвенцыі, а армія стварыла кіберспартыўную каманду,
году по Call of Duty, Fortnite і Liga Legend. Самое варсковае кіраўніцтва яны гэта тлумачаць тым, што геймеры умеюць даволі хутка адпрацоўваць інфармацыю, прымаць рашэнні і працаваць у камандзе. Плюс яшчэ тыпу уменне карыстацца джойстикамі зараз вельмі моцна дапамагае з FPV-дронамі, таму што яны зараз шмат хто з вайскоўцаў выкарыстоўваюць проста звычайныя джойстики з PlayStation 5 і Xbox. Ці падпісалі б вы дадатковы контракт, каб пагуляць у GTA? Вось у Японіі просто так працуеш, ім прапаноўваюць выхадныя, калі выходзіць новая Fire Emblem. Яны не прапаноўваюць, у іх ёсць такая магчымасць. Ну так. Тыпу гэта лічыцца як афіцыйная прычына. Але гэта ж калі выходзяць толькі гульні ўнутранняга рынку. Ну, відома. Наўрад ці пад GTA ім дадуць нешта. Пад сраку. Я такія, бля, гайдзіны гэтыя. Гадзіны. Не ведаю. Хайп вакол GTA 6, ён, тыпу, неймаверна вялікі. Гэта, канешне, гэта будзе гістарычны запуск 19 лістапада. Яно, хутчэй за ўсё, войдзе як 11 лістапада 2011 года і запуск Скайрыма. Калі вось вы засталі запуск Скайрыма, інтэрнэт сышоў, вось он просто з'ехаў з глузду у той момант. Мне здаецца, вось GTA будзе прыблізна тое ж самае. Скайрым ўсё ж такі не такі, як GTA-шка. Але пачынаецца. я дагэтуль не разумею. Не, я... Ну, гэта фах. Я кажу больш пра інтэрнэт-феномен, а не Ну, так. пра тое, што яны чымсьці падобны. Але я не разумею, чаму Rockstar дагэтуль нічога не паказваюць. Я разумею, што ім як бы і не трэба, і так ужо Ім не трэба. купілі, яны ўжо Гэта ж як зарабілі. Valve, тое ж самае. Ну, нават калі ў іх зараз ось уже ляжыць фінальная версія Не ляжыць Half-Life, яна. у цэлым, яны ж могуць яе просто ў адзін дзень выпусціць, яны акупяцца. Так. У імгненне просто. Ну, Гэта ўжо не тая кампанія, якой трэба прэс-рэлізы нейкія рабіць, неяк траціцца на маркетинг гэты ўвесь. Ім ужо, да сракі, яны ведаюць, што ў гэтую гульню будуць гуляць усе. Так. Я ў сваім жыцці настолькі прыспоўніўся. Так. Маглі б ужо які-небудзь кавалачак геймплею паказаць, нармальны. Хто будзе гуляць у GTA на старце? На старце, наўрад ці. Няма Але на ў чым. цэлым. $70. Хто будзе набываць? Што, у цябе Базовая пытанне толькі версія. да мяне, і ўсё. Ну... Ожга кансолі нема. Яна ж на ПК адразу не выходзіць, так? Не, праз год. Усё. Эксклюзіўчык. Я нешта забыў, што яна на кансолях выходзіць. Ну я, напэўна, буду набываць. Я вон GTA-шку 5 недавно толькі до конца прайшоў, 40 гадзін на гэта патрачыў. Можа прайсці 5-ю GTA? Ну, слухай, я Я думаю, два все ж разы таки, што на даўжэйшае крыху. Казалася, што здавалася. GTA ж гэта каго ты ў канцы гісторыя не забіў? вельмі пра сюжэт. Ну, мне менавіта сюжэтик быў цікавы там. Ты ў канцы каго забіў? Нікога. Я ўсіх выратаваў. І гэта, напэўна, адзіны правільны варыянт, бо... А можна забіць усіх? Ну, ты можаш забіць, падаецца, ці Майкла, ці Трэвора? Не, усіх не. Ты Кагосьці там мусіш аднаго выбіраць з іх. Майкла, Трэвора ці Шкада. нікога. Шкада. А ёсць яшчэ альтэрнатыўная канцоўка. Я ж потым палез на YouTube глядзець, што там адбываецца. Аказваецца, што ты можаш у самым пачатку, калі пралог пачынаецца, і яны едуць пасля рабавання банку, ну яшчэ старым складам, там можна з'ехаць з дарогі і трапіць пад НЛО, што тебе будзе талерка забіраць. І потым на гэтым скончылася гульня. Ну, я не ведаю, можа, там і дамалявалі, я не правяраў, але вось ёсць такое. Ну, ютубчик. Ну, бо я ўпершыню пра гэта чую. Ну, можа, слухай, зараз у нас шаі, рэальнасць невядома якая, можа, дамалявалі, там, разумееш? Ну, ёсць Можа, тыпу нават і настояшча. Сакрэтная канцоўка называецца, можаш сам пагугліць. Это опять Secret Ending. І там, так, і на гэтым, у прынцыпе, скончваецца гульня. Ты мусіш нанова пачынаць. Дзіўна. Ну, то бок, яны стаяць там, заязджаюць там нейкае месца, пролетае НЛО, яно іх так засмоктвае і ўсё на гэтым. Я тыпу ведаю, што ў свеце гэта існуе НЛО, но...
Адзінае, што я не Што? зусім разумею, як то бок там у гульні ў сюжэтцы там можна набываць гэтай проперці, гэта як маёмасць можна набываць. І там ёсць вельмі дарагая маёмасць, там гольф-клуб за ну нейкія нерэальныя грошы ці аэрапорт, ну то бок там ён вельмі дорага каштуе. І я не бачу магчымасці зарабіць у сюжэтцы гэтыя грошы не ў онлайне. Дзе ты можаш? А? Да. Так я прайшоў. Усе допкі? Ну так. То Ты всё ж адно ты не набываеш заробіш бізнесы, якія меней, вось гэты, тыпу там, дзе всякія расліны ну прадаюць. гэта то, ну так, ну я набыў там І у ты меня копіш. і копіш. І чым ты будзеш у гульнявую сесію займацца? Просто стаяць і чакаць, пакуль пройдзе тыдзень. Тебе стрип-клуб для чаго існуе там? Ну пагадзіся, ну гэта лухта нейкая. Ну так. Ну марнаванне часу. Ну так, ты можаш там 200 мільёнаў накапіць, але ну колькі ты электрычнасці спаліш пры гэтым. Ну і карацей, не знаю. Вось гэта вось цікава. Так, да. Так што шостую GTA-шечку я бы пагуляў. Слухайце, я дагэтуль Stalker 2 не прайшоў. Я сабе набыў нанова Stalker 2. Я таксама. Таму што я гуляў яшчэ ў геймпасе. Цяпер тут такі запускаю геймпас. Ну, я перастаў за яго плаціць. Мне як заўсёды месца трэба было на кампе, так? Вось. Набыў сабе Stalker 2 нядаўна. Яшчэ хацелася б расказаць крышачку пра навіны, што у нас тут выходзіць у сусвеце. Ой, ты ведаеш, што ты, дарэчы, папулярызатар бульбы? Батафакі? Так. Я? Так. Якім чынам? Дзякуючы табе адзін чувак даведаўся, але я думаю, што ён, тыпу, раней за мяне сядзеў з бульбы. Анігілятар. Таксама, дарэчы, стрымер. Недавно пачаў стрыміць. Анігілятарная пушка! Так, я таксама з гэтага ўвесь час ару. Вось. І што у нас на вуліцы адбываецца дзіўнае? Дождж? Ну, зацягвае настолькі моцна, што, здаецца, зараз ёбне так, што на вуліцу сёння лепей не выходзіць. Дзядзечка, у нас дождж ідзе з ночы, і ён, напэўна, яшчэ не спыніўся. У нас сёння всю ноч ішоў дождж таксама. Ну. Так. Вось, карацей, крышачку пра бульбу. Ну, добра, ватафака, файна. Ватафака, калі што, агучыў металапакаліпсіс, 8 серый ляжаць. Вось, я яшчэ 8 не даглядзеў, але дагляджу абавязкова. Вельмі файна робіць. Таксама з засылачкамі да нашых рэалій. Значит, што у нас адбываецца? Зараз паспрабую напружыць свае ганглі і успомніць. Што у нас выйшла апошнім часам? Марці Супрым. Што? Марці непаўторны. Марці непаўторны, АДМРГ выйшаў. Таксама АДМРГ выйшаў, можна паглядзець, старая камедыя з П'ерам Ришарам, по-моему. Джентльмен у чорным туфлі. Туфлі? Штосьці такое, так яно называецца. Далей, што у нас Футурама ад кавярні не так даўно. Я бачу, яны нешта посцілі чарговую серыю. Дарэчы, яны збіраюць яшчэ на паўнаметражку, то можна зайсці да іх і падтрымаць. Into the Wild або у дзікую глуш у перакладзе агучання ад зніжкі з удзелам камбэга, таксама заснаваны на рэальных падзеях. Фільм 2007 года пра тое, як малады хлопец напляваў на ўсё, на кар'еру, на навучанне сваё далейшае і адправіўся вандраваць па Амерыцы. Раю да прагляду, можна паглядзець на скрынцы і на кінакіпе. Што яшчэ? Нядаўна я агучыў ролик пра тое, які вялікі. Вось, ад Крэкармілк можна зайсці і паглядзець. Кевіна агучваем, мультфільм пра коціка, які надумаў жыць самастойна. Гатова ўжо 6 серый з 8. 6-я серыя пакуль не выкладзена ў вольны доступ. Я чакаю і спадзяюся, што ўсё ж такі Башлыкевіч дашлебняць свае радкі, якія паклікаў яго агучыць, але ён пакуль вельмі заняты ў Нарвегіі, не асуджаем яго за гэта. Таму вось. А зайздросцім. Ну ён жыве, слухай, чалавек жыве сваё найлепшае жыццё. Захацеў, паехаў у Нарвегію купацца ў фёрдах. Не бачу мінусу. Ой, яго за гэта не асуджаем.
Я тут да чаго, я так же, як і ти сяджу дома. Што? Мяне... Я вось набыў сабе фотокамеру, чакаю, пакуль яна прыедзе і буду тады хадзіць і фоткаць усіх павучкоў і дасылаць вам. У мяне быў знаёмы, які ўвесь час фоткаў гаўно на вуліцы. У яго просто была папка з гаўном. Я ведаю дзяўчыну, У кожнага якая... свае хобі. Так, рабіла тое ж самае з сабачым. Не, а там было ўсё. Боже мой. Вось, І дзякую. белае, і чорнае. Так, дзякую, што паслухалі. Вядома, Лайк, гэта шэр. не ўвесь спіс, што выйшаў за апошні час, гэта толькі тое, што, ну, што я узгадаў. Тое, што... І дзякую, што паслухалі падкаст. Лайк, шэр, патрыён. Можаце занесці нам грошы, можаце знайсці наш тэлеграм-канал з навінамі. Называецца «Першы Занесці сюды гікаўскі». грошы. Вось, што яшчэ? Да ўсё. Нас звычайна ніхто да гэтага моманту не даслухавае. Мне здаецца, што мы можам зноў паразмаўляць пра шуршунчыка і на гэтым скончыць. Боже мой, давайте не будем про шуршунчика. Узбуджуешся? А? Узбуджуешся? Табе скажи, самому захочется. Там тільки камера такая туп-туп-туп-туп-туп. Ой, секундочку, зараз. Ой. Можете покуль О, потрындзяць тут яна обмерковать прыйшла. что-нибудь. Я вас не чую. Што казаць? Ну, хуй. Хуй. А потом люди дасюль с детьми доглядели. У машыне. У машин, блядь, нас глядяце с детьми. Это вар'яцтва, навошта вы так робіце? Не трэба. Рабіце, канешне, але ну гэта вельмі Бяспечна, Не- калі ласка, да. То у нас тут так. тэма з шуршунчыкамі, то вот небяспека. Вось мне цікава, як спадар вожык да гэтага ставіцца. Да шуршунчыка? Да шуршунчыка. Да О. шуршунчыка ён добра ставіцца. Экспертка ў Алекса чаце. павернуць. Фу, толькі я вас ледзь бачу. Я сёння нячосаная. Можете задаваць Карацей. любые пытанні. Экспертка, глядзі, а якое твоё меркаванне, потому што нас слухаюць з дзецьмі, з дзецьмі. Я думаю, што гэта ўсё добра. Можна слухаць з дзяцьмі. Мы ні разу не лаемся мацюкамі расійскімі, гэта няправда. Мы не абмяркоўваем нейкія там тэмы, якія не трэба Шкада, што да гэтага ўвесь выпуск мы ўсе хуямі пакрывалі. Асабліва на частцы на патрыоне. І я думаю, што ва ўсіх у нас вельмі файная беларуская мова. Гэта толькі на карысць пойдзе малым беларусікам. Так, наступны. Я толькі зараз заўважу, што у вожыка ёсць татуіроўка. 2. А якая Нічога другая? сабе. Вожык? Вожик. Шуршунчик, блин. Ну, вось один. Ага. Так, мне не трэба так. Бачна прышпільна. Вось, ну, я не ведаю, як Вожик ні разу не зігує. Дзе там ваше сонце, бля? А няма, схавалася сонце в душі. Давайте на гэтым скончым, калі ласка. Ну а што? Я просто ваши гэтыя фоткі возьму потым на выкладку. Не бяры, подумай. Это будзе шаленство. Добра, я скончваю. Не набывай, возьми з вуліцы.